Звыш 90 офіцыйных месцаў адпачынку ля азёр і рэк павінна працаваць у гэтым сезоне ў Брэсцкай вобласці. Да 1 мая, каб адпачынак быў зручным і утульным, плануецца добраўпарадкаваць 8 аўтамабільных парковак, усталяваць 65 кантэйнераў, прывесці ў парадак 18 спартыўных пляцовак і шмат іншага. Увесь сезон адпачынку спецыялісты абласнога камітэта прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя будуць праводзіць і рэйдавыя праверкі. У мінулым сезоне іх было каля 600. Выяўлена 100 парушэнняў, складзена 85 пратаколаў на суму 50 тысяч рублёў. У гэтым годзе без увагі ў добраўпарадкаванні не застануцца і так званыя несанкцыянаваныя месцы адпачынку. У нас многа імеецца яшчэ зон отдыха. Это такія як на Сое, водоемы вокруг города, вернее, в черте города. Здесь тоже мы проведем обследование территории, уборку, подъездные пути будут оборудованы. И будут выставлены контейнеры для сбора мусора, биотуалеты. У нас самый большой, можно сказать, ну, зона отдыха и пляжа, это в районе озер в Красном дворе. Там два года назад был оборудован спасательный пост. Ну и сегодня тоже мы биотуалеты туда дополнительно будем выставлять, уборку. Падчас сумеснага рэйду з супрацоўнікамі гарадской і раённай інспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя прыходзім да высновы. Не пустуюць круглы год і так званыя летнія месцы адпачынку вакол абласнога цэнтра. Зімой тут шыруюць аматары падлёднага лову, восенню і вясной аматары пікнікоў. І вынікі ўсяго гэтага відаць паўсюдна. Так што камунальным і прыродаахоўным службам прыйдзецца прыкласці намаганні, каб у азначаныя тэрміны ўсё было гатова да сезону летняга адпачынку. В настоящий момент сейчас обследуется дно водоемов, так, чтобы не было никаких инородных тел, мусора, ну, и стекла и так далее. В дальнейшем будут, скажем, обустроены эти места зонтиками, возможно, где-то и беседки будут. Лавочки, спортивные объекты. Плануется, что у наведения парадку на местах летнего отпочинку допомогут и горожане, которые выйдут на республиканский субботник. Юрий Петлур, Тиграна Копян, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».